Вітаю вас, шановне господарство. Гэта Магілёўшчына гістарычная з Алексеем Батюковым. Мы працягваем з вами гістарычныя відэалекцыі. Задавайте свае пытанні, подписывайтесь на наш канал. Ну и пачынаем. Под мінулым роликом Дима Кузнец и Наталья Ветрова у голос спытали про мапу дорог ВКЛ и наогул про ВКЛ на мапах. Ну, конечно ж, натхнившись той мапой, которую подрыхтовал, которую зараз, пробачьте, рыхтуе белорусский историк Микола Волков. Позначу, что Волков яшчэ не закончил свою мапу, ён яшчэ працую над ёй. По поступлению нейкай новой информации обовязково буду рассказывать про это. Что ж до ВКЛ на мапах, ну, конечно же, ён адлюстроўваўся на мапах. Картография, европейская картография того часу была вельмі развитая, и мы побачим с вами ВКЛ, Гранд Дукатис, Літванія, ну, на вялікай колькасці мапаў гэтага часу. Калі яны будуць друкавацца, калі кніга друкавання ў першую чаргу будзе больш развітая, то такіх мапаў будзе маса і вельмі вялікага фармату. На гэтых мапах у нейкі момант пачне появляцца і Магілёў. И, в принципе, ну вот, и дороги тут отзначены, до речи, но вот та работа, которую робит Микола Волков, она относится до часу больше, конечно, старого, до часу еще до появления такой вот уже широкой картографии. Наступне питання задав так само Дима Кузнец, якое было тэрытарыяльнае дзяленне ВКЛ, дзяленне на воласці, і яшчэ захаваліся княства ў гэты час. Ну і пазней будуць некаторыя трансфармацыі ў тэрытарыяльным дзяленні, я буду про гэта расказваць, калі яны будуць наступаць. Хто кіраваў гарадамі, вёскамі, на гэтае пытанне у мяне ёсць жаданне адказаць у тэксце нашай лекцыі, пазней вы даведаецеся. Таксама ёсць пару цікавых каментарыяў. Мне падзякавалі і перадалі прывітанне студэнты мае былыя з Беларуска-расійскага універсітэта. Таксама вельмі рады іх усіх прывітаць, павітаць, як і астатніх сваіх студэнтаў. І таксама вельмі цікавую інфармацыю под мінулым роликом у каментарыях размясціў карыстальнік под іменем Гектор Берлиоз. Ён рассказаў про тое, вот на ўздагон мінулай лекцыі про Прусію, ён рассказаў про тое, што зараз у сучаснай Польшчы аднаўляюць прускую мову, і гэта, ну, просто вельмі моцна натхняе. Я агучу яго фразу, што раней захопленыя землі павінны былі размаўляць на мове таго, хто завалодаў тэрыторыяй, то палякі зараз, наадварот, адраджаюць выміраючы люд. Ну, гэта цудоўная трансфармацыя, якая адбылася з еўрапейскім грамадствам. Раней сапраўды культура асэнсоўвала сябе як паўнавартасную тады, калі яна дамінавала над іншымі культурамі. Зараз жа яна адчувае сябе паўнавартаснай, калі яна можа шматгалоссем сваім дэманстраваць сваё багацце. Вось такая трансфармацыя ва ўспрыняцці культуры, яна вельмі дарагога вартая. Ну, а зараз давайте працягваць нашу лекцыю. Так, хроналагічна мы спыніліся мінулым разам на 1525 годзе. У нас такое адбылося разгалінаванне, мы закончили расказваць якраз на гэтым часе, калі я расказваў про ВКЛ, і таксама на гэтым часе мы закончили, калі расказваў ўжо про ўзаемадзеянне Польшчы і Прусіі. Што ў Магілёве ў гэты самы час? У Магілёве актыўна будуецца замак. Я нагадаю, што неўзабаве перад гэтым кароль і вялікі князь Рэчы Паспалітай аддаў у дзяржанне горад Магілёў князю Васілю Саламярэцкаму, які яшчэ ў 1523 годзе размясціў тут ваенны гарнізон, вайсковы гарнізон. Я мяркую, што будаўніцтва замка, размяшчэнне тут вайсковага гарнізона паспрыялі таму тым працэсам, которые зараз будуць адбывацца ў Магілёве. Сюды пачынаюць сістэматычна перасяляцца людзі з ваколіц і нават з вельмі далёкіх зямель. Гэтае перасяленне, гэтае напаўненне горада Магілёва людскімі рэсурсамі прывядзе да паступовага росту Магілёва, да ператварэння яго ў той буйны горад, который будзе займаць першае месца ва ўсім усходнім рэгіёне Вялікага княства Літоўскага і нават ва ўсім Вялікім княстве Літоўскім па сваім эканамічным багацці. Ну і таксама ў гэты час мы пачынаем
атрымліваць сістэматычныя звесткі пра горад Магілёў, летапісныя, хранікальныя звесткі. Паяўляюцца лісты, граматы, судовыя справы, з якіх мы ўжо можам некую інфармацыю браць адносна развіцця Магілёва ў гэты час. Па сутнасці, у гэты час паяўляецца ўжо, власна кажучы, наратыў, гістарычны наратыў, который дазваляе нам расказваць больш падрабязна пра гісторыю Магілёва. Дагэтуль у нас былі вельмі скупыя крыніцы, ускосныя. Ну і пачынаем. Што, уласна кажучы, пра вось гэты досведак магілёўскай гісторыі пакінула для нас, напрыклад, Баркулабаўская хроніка, которая, правда, была складзеная пазней, чым гэтыя падзеі адбываліся у пачатку 17 стагоддзя. То бок, прыкладна трэба ўлічыць 100-гадовую дыстанцыю паміж падзеямі і іх апісаннем. Ну, вось што напісана. У часы гаспадара караля Жыгімонта пры старостве Астафея Валовіча, я скарачаю, место Магілёў засялілі людзі прыхожыя. На Леткаве, і зараз у нас ёсць магчымасць даведацца з вами пра першыя магілёўскія тапонімы, якія рэгіструюцца вось у Баркулабаўскай хроніцы і потым будуць нейкімі сваімі такімі следамі пра сябе сведчыць у тапаніміцы пазнейшай. Гэта вось у нас мапа 1918 года, вельмі падрабязная мапа з указаннем вуліц, якія рэгістраваліся тады у Магілёве. На Леткаве сказана у Баркулабаўскай хроніцы, а Леткава гэта вёска, якая размяшчалася там, дзе прыблізна зараз перакрыжаванне паміж Першамайскай і праспектам Міра. Гэтая вёска пакінула па сабе вось такія следы. Першая Ледзькаўская вуліца, другая Ледзькаўская вуліца, переулок Ледзькаўскі. Дык вось, сказана у хроніцы Баркулабаўскай, што на Леткаве, як да Пячэрскай ісці, селі людзі водчычы, гэта значыць сяляне, которые набылі тут зямлю ў сваю прыватную ўласнасць, якія пайшлі з Сухоч, Бутак, Андросавіч. Лічыцца, што гэтае месца не ідэнтыфікаванае дакладна. Я дазволю сабе такую смеласць, па сугучнасці прапанаваць, што Сухоч можа быць, што пад словам Сухоч, магчыма, хаваюцца, напрыклад, сучасная вёска Сухары. У пачатку 17 стагоддзя гэтая вёска ўжо вядомая ў крыніцах, магчыма, што она была вядома і раней, толькі ў крыху скажоным варыянце. Да, і адпаведна, мы з вами бачым, напэўна, адно з першых паяўленняў такога тапоніма, як Пячэрск. Гэтая вёска Пячэрск, знаходзілася тады там, дзе прыблізна зараз знаходзіцца чыгуначны вакзал Магілёў-1, толькі крыху зноў жа бліжэй да цэнтру. Далей піша аўтар Баркулабаўскай хронікі: каля горада пасяліліся людзі з Княжыц і Галоўчына. Што значыць каля горада? Там дакладней каля места. Местам у гэты час з'яўляецца, уласна кажучы, замак. І ваколіцы вакол замка. Адпаведна, людзі з Княжыц і Галоўчына, яны пасяляюцца вось дзе-то паміж Леткавым і, уласна, самім замкам. Вось у гэтым прамежку. У прамежку прыблізна, адпаведна, акрэслены сучаснымі гарвыканкамам і сучасным драмтэатрам. Вот прыблізна так. Тут усё умоўна, вельмі умоўна. За Дубравенкай пасяліліся людзі з Буйніч і Галынчане. Вёска Галынец рэгіструецца у нас пазней у крыніцах, але вот ужо, в прынцыпе, можна гаварыць пра яе існаванне і на гэты час. Да, і таксама з Радзівонкавіч. Вось вёскі Бутак, магчыма, што Бутак, Андросавіч і Радзівонкавіч, пазней мы не знаходзім у крыніцах. І асоба трэба выдзеліць групу людзей, которых далей пералічвае аўтар Баркулабаўскай хронікі. Прабачце за такое гучанне, гэта былі смаляне, прыйшлыя са Смаленска. Тут сказано дакладней, продкі іх прыйшлі са Смаленска і селі на Грыўцы. Іх звалі Гаўрыла Дрыстун, Іван Белы, Максім
і аўтушка багатыя. Тыя все з Смаленска прыйшлі. Гэтае паведамленне з пазнейшай хронікі мае сваё дадатковае дакументальнае пацвярджэнне. У свой час яшчэ Мітрафан Доўнар-Запольскі надрукаваў дакумент з 4-й кнігі судовых спраў метрыкі ВКЛ, у якім апісваецца канфлікт, які адбыўся паміж прышлымі смалянамі і мясцовымі магілёўцамі. Вось гэтыя прышлыя смаляне, яны напісалі зварот да караля Жыгімонта, на што ім быў дадзены афіцыйны адказ. Зараз я зачытаю урывак з літоўскай метрыкі. Сказано было так, што білі нам чолом, нам, каралю Жыгімонту, тыя людзі смаляне, якія новоселі, то есть новасёлы, блізка места нашага магілёўскага на Грыўцы, межы Стружкі і Днепра, Майсей і Іван. Іх звалі Маісей і Іван. На Грыўцы паміж Стружкай і Дніпром гэта канкрэтнае месца. Зараз гэта уздоўж вуліцы Чалюскінцаў. Гэта ўзвышэнне, часта яго называюць Папенка. Зараз ўзвышэнне, вось як мы едзем па Чалюскінцаў, у бок Буйніч, у левы бок ад нас даволі такая, пазнавальная тая самая Грыўка. Цалкам все падыходзіць, все сыходзіцца над тым, што вось гэты раён, які зараз на мапе 1918 года вам паказваю, Быхаўская шаша тады гэта называлася, вот за Быхаўскім рынкам. Вот это ўзвышэнне, яно, напэўна, у гэты час насіла назву Грыўка. І тут аселі тыя самыя смаляне. І паскардзіліся. На што яны паскардзіліся? Сутнасць канфлікта заключалася ў тым, што смаляне у адпаведнасці з патрабаваннямі магілёўцаў плацілі падатак, гандлюючы мёдам тут, у Магілёве, большы, чым плацілі самі магілёўцы. Магілёўцы гэта ўспрымалі як справядлівасць са свайго боку, потому што смаляне для іх былі чужакамі. Але смаляне ў гэты час згубілі, уласна кажучы, свой горад. Дзяржава яго згубіла ў вайне з Масковіяй яшчэ ў 1514 годзе, і яны, па сутнасці, прасілі ўраўнаць іх у правах з мясцовым насельніцтвам, такім чынам стаўшы гэтым самым мясцовым насельніцтвам, і іх бок прыняў Жыгімонт. Але для нас гэтыя ўсе звесткі важны не толькі у кантэксце, власна кажучы, вызначэння такіх вось першых гістарычных тапонімаў у гісторыі Магілёва, але і у справе вызначэння тых лёсаў, якія выбіралі сабе людзі гэтага часу вось ва ўмовах супрацьстаяння Вялікага княства Літоўскага і Вялікага княства Маскоўскага. Што мы маем? Вось гэтая група заможных смалян пасля прыходу маскоўскай улады вырашаюць праявіць свой літоўскі патрыятызм, уцякаюць па сутнасці з радзімы у чужы горад Магілёў, дзе вось яшчэ атрымліваюць пэўныя канфлікты з мясцовым насельніцтвам, але яны прымаюць менавіта гэты выбар. Гэта, дарэчы, будуць не першыя перасяленцы. Дакладна вядома па крыніцах, што такіх перасяленцаў будзе вельмі шмат яшчэ потым, і аж да 18 стагоддзя часта сяляне будуць уцякаць з Масковіі, потым з расійскай дзяржавы у ВКЛ. Баярства, князі, нават князі царскага роду, параднёныя з царамі, са сваімі дварамі, са сваімі сем'ямі, з дзесяткамі людзей будуць уцякаць адтуль і шукаць палітычны прытулак тут у Вялікім княстве Літоўскім. Што за працэс? І прытым мы практычна не сустракаем, то раней былі такія выхады князёў у Маскву, але цяпер мы практычна не сустракаем такога сістэматычнага уцёку сялян з земель ВКЛ на тэрыторыі маскоўскай дзяржавы. Даследчыкі яшчэ ў 1970-х годах, калі панавала старая расійская гістарыяграфічная канцэпцыя, што Літва заваявала Русь і тут ажыццяўлялася панаванне і прыгнёт мясцовага насельніцтва, славянскага насельніцтва, русінскага насельніцтва. Дык вось яшчэ ў 70-х годах даследчыкі, которые дакладна і далікатна даследавалі гэтую тэму, выказалі простую, але даволі важную думку, што навуковыя крыніцы не пацвярджаюць прыгнёту, які тут як быццам бы адбываўся. Навуковыя крыніцы наадварот паказваюць, што у спрыяльных момантах, калі можна было бы прыняць бок Масквы, вельмі частымі былі праявы літвінскага патрыятызму, якраз такі адмовы ад
пераходу на вось варожы бок. У гэты момант ўсё ж такі гэтыя две дзяржавы, гэтыя два розныя космасы, калі можна так сказаць, яны адчуваюць, што паміж імі мяжа. І мяжа вельмі сур'ёзная, вельмі важная. Мяжа нават цывілізацыйнага характару. Прычым гэта ўжо яны самі адчуваюць. Нямецкія наведвальнікі таго ж самага Смаленска, пасля таго, як ён трапіў пад уладу Масквы, заўважаюць, што мясцовае насельніцтва насцярожана ўспрымае Маскву і расчараваныя тым дэспатызмам, который пануе у маскоўскай дзяржаве. Ну і што яшчэ ўплывала на настрой насельніцтва, которое было заваявана маскоўскай дзяржавай на тых землях, куды яны прыходзілі? Справа ў тым, што маскоўская дзяржава прымяняла такі метад, які называўся вывад. Гэта масавая і прымусовая дэпартацыя насельніцтва у глыбінныя тэрыторыі, у цэнтральнай тэрыторыі дзяржавы, і адваротным працэсам з'яўлялася перасяленне на вось гэтыя новыя землі, у той жа самы Смаленск, служылых людзей з цэнтральных рэгіёнаў дзяржавы, которые павінны былі забяспечыць тут лаяльнасць мясцовага насельніцтва. Прычым пад такі вывад траплялі людзі з самых розных катэгорый насельніцтва, і князі, і баяры, і вось купцы, і звычайныя мяшчане. Такія метады прымяняліся і ў Новгарадзе, і ў Цвяры, і ў Пскове, калі тыя былі заваяваныя. Пасля таго, як Смаленск быў заваяваны, такія вось вывады людзей і перасяленне сюды іншых служылых адбываліся двойчы, яны рэгіструюцца ў крыніцах у 1514-15 годах і ў 1524-25 прыблізна годах. Гэта вось якраз такі той час, калі такие самые вот смоляне, переселенцы, появляются у нас у Могилеве. Таким чином мы закранаем тему своеасаблівай палітычнай эміграцыі, которая адбываецца на наших землях, пачынаючы ўжо з 16 стагоддзя, і потым яшчэ будзе праяўляцца. У чым прычына такой палітычнай эміграцыі? Закранем крыху гэтае пытанне. Справа ў тым, што насельніцтва ВКЛ было абсолютна відавочна для суседзяў больш прывілеяваным, чым насельніцтва маскоўскай дзяржавы у параўнальных катэгорыях. У насельніцтва ВКЛ захаваліся усе тыя ранейшыя інструменты для ўдзелу ў палітычным жыцці краіны, якія былі ў іх яшчэ з часоў старажытнай Русі, з часоў рускага права. Гэтыя інструменты яны потым перанесліся часткова і ў судебнік Казіміра Егелончыка 1468 года. Гэтыя інструменты дазвалялі чалавеку наўпростава прама удзельнічаць у грамадскім жыцці на самых розных узроўнях, на ўсіх практычна ўзроўнях. Пачынаючы ад самага нізавога ўзровень вясковай грамады, я пра гэта раней расказваў. Грамады кіраваліся старцамі. Вось такое кіраўніцтва старцамі гэта было рэліктам яшчэ з часоў старажытнай Русі, і найдаўжэй захавалася якраз таки на землях Могилёўшчыны, на землях усходняй сучаснай Беларусі, Могилёўшчына, Віцебшчына. Дык вось ад такога нізавога ўзроўню і вышэй да самага высокага паны рады, я нагадваю, пра гэта вялося ўжо раней, маглі самі прымаць рашэнне адносна пабудовы дзяржавы, і кароль не мог іх адмяніць, гэтае рашэнне. І тут у гэтым месцы я хочу вярнуцца да пытання, якое задавал Дзіма Кузнец, хто кіраваў там вёскамі, гарадамі і так далей. Мой адказ будзе такі: у нас кіравала права, кіраваў закон, а дзяржаўныя службовыя асобы кантралявалі выкананне гэтага закона. Гэта вельмі важная трансфармацыя і вельмі важны здабытак, который зараз мы дакладна фіксуем за Вялікім княствам літоўскім. Кароль і вялікі князь літоўскі пры гэтым не выступаў как тыран. Па сутнасці ў дзяржаве у яго функцыя была быць верхоўным военачальнікам і таксама верхоўным суддзёй. Ну і безумоўна, як мы ведаем, зусім іншы палітычны арганізм складваецца ў гэты час у суседзяў у маскоўскай дзяржаве. Я тут хацеў бы даць такую рэкамендацыю. Часам я даваў раней такія рэкамендацыі па якія-небудзь староннія ролікі і YouTube-каналы. Вот зараз я, напэўна, таксама такое зраблю. Я парэкамендую паглядзець вось такую лекцыю. Пётр Рябов, аўтар гэтай лекцыі, «Русь маскоўская» или «Русь літоўская». Ён разбірае, власна кажучы, розніцу паміж тым, як цывілізацыйна аформіліся ў гэты час гэтыя две дзяржавы. Гэта палемічна
тэхнічная, востра-палемічная лекцыя, она будзе вельмі карысна. Я вот даю такую рэкамендацыю. Ну і у двух словах я дам тлумачэнне, што, уласна кажучы, перадае у гэтай лекцыі аўтар. Ён сцвярджае, што расійская дзяржава і дзяржаўнасць і расійскі народ гэта не адно і тое ж, гэта две процілегласці. І гісторыя Расіі на працягу яе існавання гэта гісторыя барацьбы расійскай дзяржавы з расійскім народам. Па сутнасці, гэта барацьба дзяржаўнага дэспатызма і народнага супраціўлення гэтаму дэспатызму. Вось такая ідэя, вельмі, дарэчы, цікавая ідэя. Ну, як пачалася гэтая барацьба? Яна пачалася з таго, што ў свой час крыніцай улады у час мангольскага заваявання на тэрыторыі пазнейшай Масковіі крыніцай улады перастаў быць народ, а крыніцай улады стаў мангольскі хан. Вось на працягу мангольскага панавання. Мангольскі хан перадаў гэтую сваю функцыю князям. Князі рускія, сярод іх можна выдзеліць такіх ключавых, як Александр Неўскі, як Іван Каліта і далейшыя маскоўскія князі. Яны павінны былі атрымаць дазвол кіраваць народам, дазвол у хана кіраваць народам, прычым іх задача заключалася ў тым, каб гэты народ быў падпарадкаваны, каб ён быў пракантраляваны, каб, калі гэта неабходна, ён быў пакараны. Такім чынам, з гэтай канструкцыі атрымліваецца, што галоўнымі носьбітамі так званага іга былі не столькі самі мангольскія ханы і не мангольскія намеснікі тут. Па сутнасці, тут намеснікаў-то і не было, ну, на тэрыторыі пазнейшай Масковіі, а носьбітамі гэтага іга выступалі самі рускія князі. І катастрофай для маскоўскай дзяржавы даследчык лічыць такі факт, што пасля таго, як мангольскае панаванне было скінутае, сама вось гэтая канфігурацыя адносін у дзяржаве не памянялася. І у выніку вось гэтая відавочная розніца паміж гэтымі двума грамадствамі, Руссю літоўскай і Руссю маскоўскай, яна была востра бачная, востра адчувалася самімі удзельнікамі гэтых гістарычных падзеяў. Так, ну гэта пра такія фундаментальныя рэчы, которые зараз у якасці кантэкста нам цікавыя тым падзеям, которые адбываюцца. Пярэдзем да саміх непасрэдна падзеяў, і у нас наступны год гэта 1526 год. Лето 1526-го, больше замок зроблен и принято много горы могилы, я нагадываю, я уже зачитывал этот урывок, и по горце могиле назван Могилев. Ну, давайте разглядим, як выглядаў Могилевский замок. У меня есть несколько картинок, однако одразу хочу зауважить, я уже рабіў материал про Могилевский замок на сайте 6TV.by. Правда, этот сайт зараз складана досягальны з Беларусі. Як выглядаў замок? Пашыраная версія такая. Мы побачым вось такі план Могилевскага замка. Напрыклад, у экспазіцыі Могилевскага абласнога краязнаўчага музея. Мы побачым вось такую ілюстрацыю у музеі гісторыі Могилёва. Ну, я асабіста адказны за вось такое выкананне. Я, власна кажучы, ажыццяўляў працэдуру закупкі гэтага мастацкага твора, як кіраўнік тады. Мы побачым вось такі малюнак з відам на Могилёвскі замак Паўла Татарнікава. Шыкоўны малюнак на 1661 год з відам горада Могилёва. Ну, але замак выглядаў не так. Моя віна, я пра гэта, ну, як бы дайшоў да гэта, ну, не я сам нават, а, значыць, у размовах, перш за ўсё атрымаўшы максімальную інфармацыю ад Олега Давіда Лісоўскага, я атрымаў, значыць, ну, усе перакананні, што канструкцыя замка і яго рэльеф, ён быў абсалютна іншы. Ён выглядаў у нас вось так. Глядзіце, 1772 год. Праводзіцца замалёўка гарадскіх умацаванняў, которые яшчэ захоўваліся, ну, ўжо ў выглядзе чыста земляных басціёнаў. Вось тут у цэнтры, вось ён, уласна кажучы, Могилёвский замок.
Як ён моцна адрозніваецца ад таго, што мы бачылі вось на такіх класічных выявах, на выявах, которымі часцей за ўсё ілюструюць наш замак. А адрозніваўся ён тым, што зараз, давайте-ка, вот гэтая вежа, которая знаходзіцца у нас у цэнтры выявы, вось яна знаходзілася вось тут, ніжэй, нашмат ніжэй, чым у нас показана на макете. Больш за тое, сама канфігурацыя замка, вот я яе зараз абвёў чырвоным, яна нам показвае, што была асобная лінія абароны ва ўсходняй частцы замка. Цэнтральна-ўсходняя частка замка, яна з'яўлялася нізінай. Паўднёва-заходняя частка замка мела вось такое кальцавое дадатковае умацаванне, у тым ліку абернутае і да цэнтра самого замка. Вось у гэтым месцы, вось у гэтым створы, паміж вот этим вот кальцавым умацаваннем і сцяной, знаходзілася дольняя брама у нізіне. Вось на гэтым месцы знаходзілася брама горняя, брама на узвышэнне. І тут быў перакінуты мосцік, і, уласна кажучы, такім чынам злучаўся замак з астатняй часткай горада. Вось, уласна кажучы, асноўная помылка, основная розница, которую вот надо подкреслить. Замок выглядал крышечку иначе. Ну, а у астатнім, у принципе, мы можем давяраць вось гэтым рэканструкцыям з адной агаворкай яшчэ таксама. У замка былі вельмі высокія земляныя валы. Я калісьці расказваў пра тое, што гарадзішчы часоў Кіеўскай Русі былі зусім не, значит, гароднімі наверху, значит, пабудаванымі над землянымі валами, а былі яны мелі кампактныя сцены, якія просто рассыпаліся і атрымаліся такія вот земляныя валы, которые мы бачым зараз на гарадзішчах. Яны па сутнасці вот выглядалі так, як выглядае зараз вось тая сцена, которую вы бачыце на гэтым макете. У выпадку ж з умацаваннямі 16 стагоддзя і пазнейшымі якраз наадварот былі земляныя валы, которые зверху яшчэ маглі умацоўвацца гароднімі. То бок тут процілегла такая атрымліваецца карціна. Чаму? Каменное будаўніцтва, которое было распаўсюджанае ў Еўропе там, у 11-14 стагоддзях, у нас у 14, 15, у 16 яшчэ стагоддзі было распаўсюджана. Дык вось каменное будаўніцтва ў гэты час перастае адпавядаць новым метадам вядзення вайны. І ў першую чаргу гэта было звязана з распаўсюдам артылерыі, которой пастаянна бамбардзіруюцца сцены сярэдневяковых гарадоў. Каменная сцяна больш раненняў наносіць абаронцам горада, чым самі ядры, паколькі разломваючыся кавалкі гэтых сцен разлеталіся, значит, по гарнізону і ранілі тут саміх абаронцаў. У гэты час, канкрэтна вось у пачатку 16 стагоддзя, і тут мы бачым, што у нас у Магілёве рэалізуюцца самыя мадэрновыя еўрапейскія ідэі, пераходзіць да дрэва землянога умацавання, да дрэва землянога будаўніцтва. І тут мы бачым вось такую мінатарыялізацыю. Справа ў тым, што земля і вось гэтыя драўляныя канструкцыі, яны паглынаюць тыя ядры, которые, значит, сюда выпускаюцца. Ёсць, канешне, пагроза, што замак будзе гарэць. Гэта, канешне, усведамлялі і самі абаронцы, па гэтаму рыхтавалася і вада, па гэтаму вось гэтыя драўляныя сцены, яны абмазваліся глінай для трываласці і для абароны ад агня. Дадаткова, хаця замак часта будзе потым гарэць. І у мяне такое ёсць падазренне, што, магчыма, тут мелі месца і дыверсіі, у тым ліку і дыверсіі. Такім чынам, вернемся вот сюды да гэтай карцінкі, вот да гэтай. Цэнтральная частка замка, яна была пакрыта тоўстым слоем гліны, прыкладна метровым слоем гліны. По боках, ну, по контуры усяго гэтага замка быў насыпаны вал, прыблізна 16-метровы ў таўшчыню і прыблізна 5-метровы ў вышыню. Гэты вал быў дадаткова для трываласці абмазаны глінай, которая была
падпаленыя. Яшчэ даследчыкі, археолагі, праводзячы раскопкі Магілёўскага замчышча, знайшлі парэшткі хатніх жывёл. І выказана была такая думка, што, верагодна, мелі месца ахвярапрынашэння. То бок, па контуры вось гэтага, значыць, умацавання, і асабліва у фундаменце, пад фундаментам вежаў, значыць, клаліся рэшткі жывёлаў, і гэта было ахвярапрынашэннем, которое тады яшчэ практыкаваліся, нягледзячы на панаванне хрысціянства, ўсё ж такі паганскія звычаі. У выпадку, калі яны краналі такіх важных рэчаў, як будаўніцтва, яны захоўваліся яшчэ вельмі доўга. Дык вось гэтае ахвярапрынашэнне павінна было забяспечыць трываласць гэтым сценам, магчыма, што удачу самім будаўнікам. Мы ведаем вялікую колькасць фальклорных, разнастайных звестак пра такія практыкі сярод будаўнікоў. Рабіць ахвярапрынашэнне часам расказваюць і пра чалавечае ахвярапрынашэнне. Я, прынамсі, памятаю такую гісторыю, калі не маглі ніяк узвесці нейкую сцяну ў замку, то вырашылі замураваць у гэтай сцяне жонку аднаго з іх, якая прыйдзе хутчэй першай сярод усіх вось будаўнікоў. Такім чынам, пакуль што Магілёў гэта проста замак, гэта толькі замак. Гарадскіх умацаванняў, якія б ахоплівалі ўсё пасяленне, пакуль што мы не ведаем. Яны паявяцца пазней, прыблізна ў 1560-х гадах, і пра гэта ўжо ў наступныя разы. Пакуль што ўсё. Усяго вам добрага, да сустрэчы.